Старадаўнія ручнікі, аўтарскія вырабы з дрэва і арыгінальныя карціны з саломы традыцыі продкаў адраджаюць у Шаркаўшчынскім раёне. У мясцовым цэнтры культуры сельскія ўмельцы не толькі ствараюць рукатворную гармонію, а і вучаць народнаму майстэрству маладое пакаленне. З аўтэнтычным хендмейдам пазнаёміўся Артур Смалякоў. Побывать у Шаркаўшчынскім центре культуры и народных рамёстваў, што вярнуцца ў мінулае. Даматканыя ручнікі, гліняныя цацкі, маляванка, амаль кожная дэталь інтэр'еру музейны экспанат. Гэтая майстэрня працуе 16 гадоў. Мясцовыя ўмельцы карыстаюцца вопытам продкаў, які быў назапашаны стагоддзямі. Аўтаматызаваць падобную працу немагчыма. 100% ручная работа. Таких ручников, як у нас, нема ў іншых раёнах, за тое, што мы вялікую увагу надаем стараверскім ручнікам. І вось гэты узоры на іх, гэты павукі, яны характэрны менавіта толькі нашаму раёну. Мы ганарымся нашымі лялькамі ў народных строях, потым маляванымі дыванамі. Маляваным жа дыванам Віцебскага пазер'я нададзены статус гісторыка-культурнай каштоўнасці. У нас працуе гурток па маляванцы. І у нас уже даволі такая вялікая калекцыя нашых маляваных дываноў, зробленых менавіта ў нашым цэнтры рамёстваў. Уважлівы погляд, пырскі дрэва і аскомісты водар вольхі. Так нараджаюцца шэдэўры. На пытанне, колькі гадоў ён займаецца разьбой па дрэве, Яўген Ананіч, не задумваючыся, адказвае амаль усё жыццё. Гэта мастацтва патрабуе фантазіі і дакладнасці. Побач з прадметамі побыту, патрэбнымі ў гаспадарцы, пераможцы шматлікіх выстаў і конкурсаў. Сёлета на рахунку майстра першае месца ў спаборніцтвах лепшых разьбяроў на славянскім базары. Сам віртуоз запэўнівае, будучае ўзор ён бачыць у снах. Все до дрэва, то нешта вяло меня до дрэва. А дрэва, наверное, то, что ты як Бог нешта создаешь сам, творишь своими руками. Даже люди говорят некоторые, что твоя, что-нибудь, лыжка какая-нибудь, не хочется ей пользоваться, но такая пригожая, такая гладенькая, такая красивая. Частку себе улаживаешь, частку своей души. И все идеально должно быть. Если робить работу, любую работу надо робить идеально. Тое, што раней было неабходным атрыбутам кожнага дома, для сучасных беларусаў экзотыка, але ў Шаркаўшчыне народнае рамяство не забылі. Алла Леднік пачала асвойваць аплікацыю саломкі 10 гадоў таму. Зараз працягвае спасцігаць тонкасці промыслу і перадае веды малодшаму пакаленню. Дзеці дуже цікавяцца. А ўжо если ж дзень нараджэння ў каго-нибудь, у мамы, у папы, тут ужо так ужо працуюць шчыра, так працуюць. Спачатку цяжкавата было, но але ж, я говорю, проходить все с опытом. Чем больше работаешь, тем больше, я говорю, нарабатываешь у всяких этих самых своих идей, своих тем. Ну, это, наверное, у меня от моего бати. И он у меня был мастер золотые руки. Усё мог рабіць. Майстры за ткацкім станком запэўніваюць, сваю працу не прамяняюць ні на што ў свеце. Яна дорыць спакой і утульнасць. Зараз тэхніка перарасла ў мастацтва. За віртуознымі рухамі рукадзельніц філіяла раённага цэнтра культуры ў Германовічах месяцы карпатлівай працы. У пошуках матэрыялу аб рамястве і днём і ноччу. Галоўная задача – зрабіць так, як рабілі продкі. Беру в музее, например, узор ручника и его возобновляю. Нравится, что ходят детки, продолжают работу наших бабушек, дедушек. Умельцы ўпэўнены, творы, зробленыя правільна і з любоўю, захоўваюць сакрэты дабрабыту продкаў. Ці ёсць у сучасным свеце месца для прыкмет і казак, кожны вырашае сам. Галоўнае, што памяць пакаленняў жывая. Яна ў доўгіх нітках саматканых дываноў, паясах, драўлянай стружцы і, вядома, ў сэрцах народных майстроў. Артур Смалякоў, Александр Петравецкі. Навіны Шаркаўшчына.